Прывітанне, мяне зовут Ксения Шталенкова. На гэтым тыдні я пабачыла ў пабліку толькі пра літаратуру заклік да беларускіх пісьменнікаў, каб яны штосьці пачыталі за сваіх твораў, пакуль большасць з нас пераважна сядзіць дома. Шэраг беларускіх пісьменнікаў ўжо чытаюць свае творы і публікуюць свае запісы ў сацыяльных сетках, таму я вырашыла далучыцца да гэтага флэшмобу. Цягам бліжэйшых 12 дзён я буду чытаць свой раман, які называецца «Губернскі дэтэктыў. Справа аб крывавых дукатах». Гэта літаральна апошні асобнік, які не быў прыдбаны чытачамі. Гэтую кнігу ўжо амаль нельга знайсці ні ў губернскім горадзе Менску, ні ва ўсёй Беларусі. Але вы можаце знайсці электронную версію гэтай кнігі ў кнігарні Янушкевіча, гэтак жа як і мой іншы раман «Адваротны бок люстра». Але «Адваротны бок люстра» быў цудоўна агучаны Мікітам Монічым, і яго можна паслухаць на беларускім радыё «Культура», таму я пачытаю свой другі раман, які называецца «Губернскі дэтэктыў. Справа аб крывавых дукатах». Насамрэч, у гэтым годзе я планавала напісаць некалькі новых тэкстаў, і губернскі дэтэктыў, працяг губернскага дэтэктыву, быў у ліку гэтых тэкстаў. У пэўны момант я нават цалкам адмовілася ад гэтай ідэі, але я зараз думаю, што, магчыма, за гэтыя 12 дзён штосьці зменіцца, і гэта ў першую чаргу залежыць ад чытачоў і слухачоў. Таму я буду чакаць не толькі вашых лайкаў і расшараў, вядома ж, я буду чакаць вашых каментароў і абмеркаванняў. Таму зараз я пераходжу да чытання, да першага раздзелу, а там паглядзім. Ксенія Шталенкова, губернскі дэтэктыў, справа аб крывавых дукатах. Пралог. Вось і ўсё. Справа выканана. Цяпер можна пачынаць новае жыццё. Нават дзіўна, што ўсё адбылося так проста і хутка. Калі ён накіроўваўся сюды, то чакаў усялякага, трымаўся насцярожана. Ніколі не ведае, што там робіцца ў чужой галаве. Але ўсё абышлося. Ён дбайна завязваў мяшэчак, сэрца радасна, па-дзіцячаму трапятала ў грудзях. Даўно забытае пачуццё. Але што рабіць з іншымі? Тут ён вагаўся, але пакуль адагнаў турботныя думкі. З гэтым ён вырашыць трохі пазней, а зараз трэба ўсё спакаваць, затушыць свечку, каб не прыцягваць залішнія ўвагі, і класціся спаць. Гэтую ноч ён правядзе тут. Не самае паганае месца, а заўтра ўжо выправіцца ў дарогу. І ўсё будзе інакш. Раптам за спінай зарыпелі дзверы. Ён не паспеў нават павярнуцца, як яго пачалі душыць, шчыльна абхапіўшы шыю моцнай рукою. Ён заляпаў далонямі па стале. Паляцелі на падлогу рэчы, але ж урэшце атрымалася выйці душагубца ў шчыкалатку. Той адступіўся на імгненне і тут жа зрабіў новы кідок. «Ды не, брэшэш, і мы не горшыя», – атрымалася выкруціцца. «Ты што робіш?» – толькі і выдыхнуў ён, гледзячы на прыхадня, а той ужо сілы тузануў у яго з рук радно. Ён хацеў быў адпусціць, але пальцы па-здрадніцку заблыталіся ў вяроўцы. Яны разам паваліліся на падлогу, ён убачыў, як над ім занесена чужая рука, і пасля кароткага дэтрапнага руху ўжо больш нічога не бачыў. Галава безжыццёва звалілася на бок. Вось і ўсё. Вось і ўсё. З журналу «Панны Пракшыной». Некалькі першых запісаў пазначаныя даты ранейшай запісаныя ў рамане «Здарэнні», а з гэтай прычыны ў дадатку не прыводзяцца. Запіс першы. Менск. 5 верасня 1875 года. Субота. Хто б мог падумаць, што разам з сапсаваным надвор'ем гэтак жа можа сапсавацца і чалавечы характар? Відавочна, для гэтага мусіць быць і іншыя падставы, як, напрыклад, першапачатковыя дадзеныя кшталту выхавання, адукацыі, вядома ж, тэмпераменту, стану здароўя. Аднак мяркую, што надвор'е dramatically affects this mixture. Інакш немагчыма апраўдваць учарашнія паводзіны асобных прадстаўнікоў чалавечага віду. Напэўна, недзе ў Еўропе пра тое ўжо напісалі не адну навуковую працу, прычым падмацаваную рознымі бясспрэчнымі аргументамі, але для мяне гэта яшчэ адзін доказ таго, наколькі немагчыма пасля сезону знаходзіцца цяпер у горадзе. Неверагодна. Альбо невярыгодна. Нотабэне. Спытаць у бабулі. На некалькіх далейшых старонках змяшчаюцца некалькі запісаў за гэтай жа датай, але занатавана занадта неразборліва. Расшыфроўцы не падлягае. Раздзел першы. Гэтакага роду меркаванні, што патрабавалі неадкладнага фіксавання ў журнале, займалі ранішні час Яўгеніі Канстанцінаўны «Панны Пракшыной», пакуль не замужняй, як яна сама любіла паведамляць, дзявіцы ад роду гадоў 21,
якая пражывала разам з бацькамі і бабулі ў бельэтажы аднаго з тых даходных дамоў на вуліцы Петрапаўлаўскай, які найзручнейшым чынам месціўся непадалёк ад скрыжавання з галоўнай вуліцай губернскага горада Захар'ёўскай. Звычку ж запісваць думкі, што прыходзілі ў яе светлую галаву, Яўгенія Канстанціновна займела яшчэ ў дзяцінстве пад уплывам ангельскай пісьменніцы Іаны Остэн, якой з таварышак ейных ужо наадварот ніхто асабліва не зачытваўся, аддаючы ўсё большую перавагу новым імёнам кантынентальнай літаратуры. А вось бацька паны Пракшыной, Канстанцін Мікалаевіч Пракшын, у цяперашні час палкоўнік у адстаўцы, а таксама паспяховы man of business у галіне лесапільнай вытворчасці, быў заўзятым англаманам, прытым не ў першым пакаленні. А таму ў фамільнай бібліятэцы за многія гады сабралася нямала выданняў, што прыбылі саміх брытанскіх астравоў. І хаця імі хатні збор зусім не абмяжоўваўся, Яўгенія Канстанціновна больш за ўсё любіла менавіта ангельскія раманы і ўсё часцей рамантычных уласцівасцяў. Ну, а ўжо ў міс Элайзі Беннет панна Пракшына бачыла саму ў сябе. Нягледзячы на тое, што з мінулага траўня яна ўжо не магла падобна той бравіраваць сваім юным узростам, выдуманая міс дагэтуль служыла для Яўгеніі Канстанціновны прыкладам, а стваральніца яе натхненнем у творчасці. Панна Пракшына меркавала, што валодае некаторым літаратурным талентам. І нават марыла калі-небудзь заявіць пра сябе не менш дзёрзка, чым, што ўжо тут далёка хадзіць, не ў адной Англіі пекная палова чалавецтва, адораная здольнасцямі да складання мастацкіх твораў, чым гарадзенская пісьменніца Ажэшкава, якой сама Яўгенія Канстанціновна не вельмі захаплялася. Але ж з прэс спісаны быў ужо не адзін дзясятак журнальных сшыткаў, а ў нашай дзявіцы пакуль атрымлівалася не надта складна. Гучны дэбют адцягваўся на неазначаны перыяд. Усё ж, каб не страціць умення надаваць сваім назіранням пісьмовую форму, панна Пракшына ў любую зручную хвіліну бралася за пяро. Трэба заўважыць, што запісы свае Яўгенія Канстанціновна вяла пераважна беларускай лацінкай невыпадкова. Хаця прозвішча яе было выключна рускага паходжання, рускай панна Пракшына была толькі напалову. Матухна і бабуля яе сябе называлі ліцвінкамі і належалі адразу некалькім старажытным шляхоцкім родам, адкуль і ўзнікла пачуццё ўласнага абавязку перад мовай продкаў. Няхай узровень валодання ёю ў Яўгеніі Канстанціновны ніяк нельга было назваць бездакорным, яна ўсё ж усклала на сябе святую місію пакінуць літаратурную спадчыну, прынамсі для гіпатэтычных нашчадкаў. Праўда, час ад часу ёй выпадала замяняць невядомыя словы замежнымі зваротамі ў пазбяганне выкарыстання русізмаў, за якія ёй жудасна перападала ад бабулі, адной з нямногіх, хто мог ацаніць яе намаганні і з кім панна Пракшына магла практыкавацца як след. Вось і зараз Яўгенія Канстанціновна мела вострую патрэбу ў парадзе, але жаданне развіць тэорыйку, якая раптоўна нарадзілася ў ейнай галаве, а хутчэй выкрыць учарашніх крыўдзіцеляў хаця б ва ўласных вачах, перамагло. І панна Пракшына ўзялася пісаць далей, тым больш што спяшацца не было куды. Гадзіна ўсё яшчэ была ранняя, а да сняданку пакуль не клікалі. Насамрэч, спачатку яна хацела заняцца прабежкай ва ўнутраным двары, каб развеяць непрыемныя думкі, але на дворі сапраўды ўжо каторы дзень засмучала золлю, якая так нечакана прыйшла на ўздагон спякотнаму лету. Таму Яўгеніі Канстанціновне давялося абмежавацца выкананнем стандартных гімнастычных практыкаванняў indoors, што было яшчэ адной звычкай, якую, акрамя любові да ангельскай літаратуры, з дзяцінства прывёў ёй татухна. Аматар здаровага ладу жыцця, ды яшчэ і неблагі спортсмен. Прывёўшы сябе пасля таго да належнага выгляду, панна Пракшына паглыбілася ў роздум пра вечарыну, праведзеную сіламі чыгуначных службоўцаў і іх знаёмых, куды Яўгенія Канстанціновна ўчора атрымала запрашэнне на падставе збору сродкаў на дабрачыннасць. Хаця на справе ўсё скончылася пасрэднымі танцамі не самага вытанчанага гатунку. На жаль, не ўсе аказаліся дастаткова далікатнымі, каб паважаць яе вальналюбства і схільнасць да самастойнасці, якія не самыя блізкія сябры нярэдка блыталі з натурыстым характарам. Гэта надта яе абурыла, і ў рэшце рэшт усё вылілася ў даволі непрыемны фінал. Праводзіць дбайны разбор прыкрага канфлікту пані Пракшыной зусім не хацелася, бо ў такім выпадку давялося б крытычна асэнсаваць і ўласныя хібы. З гэтай прычыны яна на хвіліну задумалася, як бы ёй і надалей у сваіх сентэнцыях абысціся абцякальнымі фразамі. Аднак тут да яе пагрукалася пакаёўка. «Камен!» – сціслая і строга прамовіла Яўгенія Канстанціновна, не вельмі задаволеная ўмяшаннем.
«Панночка, до вас цидулочка от Катерины Михайловны!» Пакаёлка поклала на стол, за яким сядзела панна Пракшына, на парфумленую каперту. Толькі паперу на глупства марнуе. Раззлавалася панна Пракшына на адрасантку, ўжо мяркуючы, што яе чакае ўнутры. Пакаёлка паведміла, што сняданак трохі затрымліваецца. Але затое Яўгенію Канстанціновну пыталася бабуля, якая ждала сур'ёзна перамовіцца з унучкай. Хаця панна Пракшына выдатна зразумела намёкі пакаёлкі, яна ўсё ж вырашыла прапусціць іх міма вушэй. І, выправіўшы дзяўчыну, разгарнула цыдулку ад Каці Мацвеевай, да кампаніі каторай учора і далучылася на нядалай вечарыне. На няўдалай вечарыне. Каця жыла ў доме насупраць. А гэтакія цыдулачкі з'яўляліся сродкам абмену паміж сяброўкамі сенсацыйнымі навінамі, альбо і проста запрашэннямі завітаць у госці. Часцей за ўсё неадкладна. Здаецца, сённяшняе пасланне сумяшчала абедзве функцыі. «Женя, кідай усё і тэрмінова прыходзь да мяне. Ты проста памрэш ад жаху, калі даведаешся пра тое, што я хачу табе абвясціць. Ка?» «Усе абвясціла падразу», – нахмурылася Яўгенія Канстанціновна. Зрэшты, для сяброў яна і праўда часцей была Жэняй, а Яўгенія Канстанціновна ў думках называла сябе сама. Яшчэ здаралася татухна, калі сердаваў, называў дачку гэтак афіцыйна. Але тым не менш, зараз фамільярная Жэня ёй неяк не надта спадабалася, тым больш, што ва ўчарашняй гісторыі ў пэўным сэнсе панна Пракшына вінаваціла і сяброўку. Вядома, Каця была мілай, круглатварай рагатушкай, залатымі кудзерамі, а крыху занадта рослая, да сухарлявая, згодна з цяперашнімі меркамі Жэня, да яшчэ і з фанабэрыстым позіркам, зразумела ж, выдатна адцяняла бестурботнае хараство і падвойвала поспех сяброўкі сярод кавалераў. І разам з тым Каця заўжды быццам бы адчувала сваю віну і намагалася накіраваць кагосьці з дзіцюкоў да Яўгеніі Канстанціновны, у чым тая, зрэшты, і не мела патрэбы, мяркуючы, што ўсе яны былі зусім не тым, а дакладней нават не тым. Гэтых няшчасных яна мела звычку сустракаць холадна і без усякай увагі, хаця часам трапляліся і цікавыя індывіды, якім панна Пракшына, будучы ўсё ж дзявіцай далёка не апошняй адукаванасці, тут жа ўчыняла іспыты свайго роду інтэлектуальнай дуэллю і ўжо па выніках яе вырашала, ці варта траціць свой каштоўны час далей. Аднак большасцю маладых людзей, ушанаваных такім гонарам, запрашэнне да гэтых практыкаванняў не ўспрымалася сур'ёзна. А таму ўсё часцей Яўгенія Канстанціновна на вечарынах бавіла час самастойна. Вось і ўчора Каця зноў звярнулася да сваёй практыкі і падвяла да знарочыста маркотнай панны Пракшыной нейкага пыкалу, з якім яны, здаецца, ўжо былі некалі знаёмыя, і тады ён нават зарэкамендаваў сябе як цалкам бяскрыўдны малады чалавек. У гэты ж раз суб'ект палічыў, што сваёй кампаніі робіць Яўгеніі Канстанціновне неверагодную ласку і нават наважыўся на падставе гэтага адпусціць кплівую заўвагу, за што, ўласна кажучы, паплаціўся. Відаць, цяпер Каця разведала пра яго нешта, на яе погляд, надта захапляльнае, і хацела хутчэй гэтым падзяліцца. Аднак панна Пракшына канчаткова вырашыла, што сёння яна не ў гуморы, вольна нават вока стала крышачку паторгвацца, і нават не падумала крамзануць сяброўцу ў адказ хаця б пару словаў. Замест гэтага яна зноў узялася за журнал, хаця пісямцо, атрыманае ад суседкі, ўжо не дазваляла як след засяродзіцца. Раз'юшыўшыся, Яўгенія Канстанціновна схапіла цыдулку і разарвала яе на дробныя шматочкі, каб пазбавіцца ад Касінай прысутнасці ў пакоі. Цяпер панна Пракшына глыбакадумна сузірала тужлівы краявід за акном і нават не адразу пачула, што ў дзверы ейныя настойліва шкрэбліся. Адчуцца дзявіцу прымусіў гнеўны крык, што набліжаўся да пакоя. «Гэтым разам не схаваешся, Ірад! Даганю!» Яўгенія Канстанціновна тут жа падскочыла з крэсла. І здесь пачалася прачыніць дзверы, за якімі чакаў цудоўнага выратавання яшчэ адзін сямейнік, хаця такім ён лічыўся выключна па меркаванні сваёй гаспадыні. Гэты не надта прыстойных паводзінаў пес, памянушцы Тэдзі, з'явіўся ў панны Пракшыной параўнальна надаўна, а дакладней неўзабаве пасля адной гісторыі далікатнага кшталту, што адбылася з Яўгеніяй Канстанціновнай год таму. Простую гісторыю татухна, занепакоены пачасцелай колькасцю гаротных уздыхаў адзінай дачкі, добренька параіўся з матухнай і разам з новым машынным абсталяваннем для сваёй вытворчасці выпісаў з Хатэрфілда шчанюка, вельмі модны ў тых краях йоркшырскай пароды.
Па праўдзе кажучы, у чым палягаў так званы бум, звязаны з новым цудам упартага інбрыдзінг, было няясна, паколькі вынік яго болей быў падобны да невялікага кудлатага дварняка, да цельца каторага прыставілі галаву ад зусім іншай масці, але не менш кудлатага сабакі. І тым не менш ганарлівая пасадка гэтай самай галавы выдавала ў Тэдзі сапраўднага ангельскага дэндзі. Трэба адзначыць, што гэтакім ён з'яўляўся і па манерах. Будучы даволі кемлівым псэм, агульнапрынятым сабачым камандам ён падпарадкоўвацца не жадаў, пры кожным зручным выпадку выяўляючы бунтарскія схільнасці. Відаць, свой адбітак накладвалі не толькі карані, але і дадзеныя псу імя. Панна Фракшына свайго новага сябра назвала ў гонар і цяпер яшчэ шырока вядомага героя польскага паўстання 1794 года, пра што зразумела памоўчвала пры бабулі. Дамі, якая з вялікім хваляваннем ставілася да гэтакіх фігур у гісторыі яе айчызны, няхай яна і знікла з мапы Еўропы яшчэ да яе нараджэння. Зрэшты, часам Евгенія Константіновна крыху забывалася і, агаворуючыся, называла сабаку Тадзікам, чым выклікала ў бабулі нежартоўныя падазрэнні ў блюзнерскім стаўленні да патрыятычных каштоўнасцяў. Непадпарадкаванне Тэдзі часцей за ўсё было звязана з азначанымі ім самім зонамі выгулу. Хаця Яўгенія Константіновна ўсю зіму і прывучала гадаванца да асаблівага месяца ў кватэры, праведзена на свежым паветры лета, канчаткова сапсавала яго. Нягледзячы на тое, што парода гэтая лічылася пакаёвай, па вяртанні ў горад Тэдзі патрабаваў, каб яго неадменна вывозілі на вуліцу, як вялікага сабаку, а ў выпадку адмовы подла помсціў сценам, што яго знявольвалі, чым і даводзіў бабулю панны Пракшыной да шаленства. Відаць, гэтая раніца не была выключэннем. Толькі дзявіца падхапіла сабаку на рукі, як перад ёю ўзнікла задыханая постаць пані Канстанцыі, Ганны, Сафіі і Ліні Швялькоўскай. «Нават не смей яго абараняць, дай сюды!» – сярдзіта запатрабавала бабуля. «Бонжур, мадам!» – панна Пракшына па-свецку пакланілася. На ўсялякі выпадак яна моцна прыціснула сабаку да сябе і спытала: «Што вас так засмуціла?» «Генька, ты мне зубы не загаворвай! Твой ірод толькі што ўсе гардзіны ў мон будуах спаскудзіў! Дай яго зараз жа сюды, альбо я іду да твайго бацькі!» Пані Канстанцыя пацягнулася была да Тэдзі, але той нечакана выявіў сябе цалкам беспардонна. Гадаванец не на смех узяўся гыркаць, наймярзотна задраўшы верхнюю губу і паказваючы тым самым падвойны шэраг іклаў. У маладога пса побач з малочнымі зубамі ўжо даўно паспелі вырасці карэнныя. «Ах ты, тыгерня, ўклюдны!» – абурылася бабуля і шчокнула сабаку ў нос. Пераможна падхапіўшы спадніцы, яна рашучым крокам аддалілася, але спынілася ў роздуме, няўхвальна скасаворыўшыся ў бок унучкі. «Прошкіна, за мной ідзі, будзеш мон пагламентэр!» «Гэта нам з вамі патрэбны лё пагламентэр!» Прабурчала пана Пракшына, унутрана гневаючыся на крыўдную перастаноўку складоў у яе прозвішчы. Трэба адзначыць, што пані Канстанцыя нярэдка ў дрэнным настроі звярталася да гэтакай практыкі, як яна сама тлумачыла ў выхаваўчых мэтах. Дзявіца рушыла следам. У сталоўню варта было накіравацца хаця б і з той прычыны, што ўжо даўно быў час снедаць. «Морнінг, дарлінг!» – сустрэлі пану Пракшыну бацькі. «Здаецца, ты дагэтуль не ў гуморы?» «Не адна я. Бабуля вось намерылася на таўчы Тэдзі», – паскардзілася Евгенія Константіновна, расцалаваўшы абаіх і прысаджваючыся да стала разам з вінавайцам ранішняга канфлікту. «Іра, да куды грамаздзіш?» – у адчаі закрычала бабуля. «Мадам, ну вы ж самі кажаце, што ён псуе гардзіны. З улікам гэтага я не магу пускаць яго на падлогу», – парыравала ўнучка. Пані Канстанцыя са стогнам апусцілася на крэсла і прыкрыла вочы рукой. «За сталом яму дакладна няма чаго рабіць», – заўважыла матухна паннай Пракшыной Лізавета Яўгенаўна. «Пусці сабаку і скажы лепей, ты будзеш чай або кофі?» «Чай», – хмурна адклікнулася дзявіца і паставіла на падлогу Тэдзі, які ўжо паспеў скласці дзёрзкі, але не здзяйсняльны план наконт кароткачасовых уяўленых яму страваў. Гадаванец сярдзіта фыркнуў на гаспадыню і тычы звярнуўся да татухны, што якраз заняўся амлетам з беконам. «Дык што ж наш сабака вытварыў з гардзінамі?» – запытаўся Канстанцін Мікалаевіч. «Але ж бы это перакладзі яму на вашую нашчадніцу, я больш не спадзяюся», – звярнулася пані Канстанцыя да дачкі. «І не падумаю», – адказала тая. «За столькі гадоў ужо можна было нарэшце паступіцца гэтымі надуманымі прынцыпамі. Усё ж у цывілізаваны век жывем».
Пад гэтымі словамі Лізавета Яўгенаўна мела на ўвазе традыцыю, якая склалася паміж яе маці і сужэнцам у больш за 20 апошніх гадоў. Тыя ніяк не жадалі прыйсці да пагаджэння па пытанні міжасабовых зносінаў. І калі Канстантин Мікалаевіч у знак павагі да ўзросту, а таксама праз удзячнасць за каханую жонку, заўжды звяртаўся да цешчы вельмі добразычліва і наўпрост, няхай за ўвесь у гэты час ён так і не стаў адчуваць сябе дастаткова ўпэўнена, каб размаўляць на яе мове. То яна, у сваю чаргу, з прычыны некаторай прадузятасці ў дачыненні да ўсіх прадстаўнікоў свету рускага, а таксама з-за значнай уласнай упартасці, ніколі не рабіла ласкі пагутарыць з зяцем на іншых мовах, чым беларускай альбо французскай. А таму патрабавала да сябе перакладчыка, да чаго заклікала часам дачку, але апошнія разы ўсё хутчэй унучку, хаця па праўдзе гэта з'яўлялася ўсяго толькі умоўнасцю. «Хапайте, гада!» – зноў загаманіла бабуля, паказваючы доўгім пальцам у бок акна. Тэдзі пасля некалькіх удала перахупленых ад Канстанціна Мікалаевіча кавалачкаў амлету якраз адлучыўся да штору сталоўні. Ён паднырнуў пад адну з іх галавой і з уздзіўленні павярнуўся да велічнай дамы, нахабна паглядваючы з-пад махроў, што абрамлялі яго лоб. «Па-мойму, ён проста вырашыў уцерціся», – азначыў татухна. «У маіх пакоях ён таксама вырашыў уцерціся», – перадражніла яго бабуля. «З гэтым трэ нешта рабіць, неадкладна!» «Канстанцыя Тэафільеўна», – прымірэнча пачаў пан Пракшын, на што яго цешча толькі чарговы раз закаціла вочы. Зваротаў на рускі манер яна не цярпела, да яшчэ і нагадванне пра тое, што з зяцем яны былі цёскамі, не надта яе натхняла. «Канстанцыя Тэафільеўна, у такой сітуацыі я бачу толькі адно. Каб Тэдзі не псаваў вашыя гардзіны, ды і не гадзіў у кватэры ўвогуле, трэ вырашыць пытанне аб яго рэгулярным выгуле. Мне падаецца, прыслузе можна гэта даверыць. Аднак жа мацыён і вам бы стаўся на карысць». Яўгенія Канстанціновна, назіраючы бабулі на відавочнае нездавальненне, усё ж дазволіла сабе ухваліць бацькавыя словы, аднак ён тут жа дадаў: «Абедзвім. Гэта ж ты ж не выпускаеш яго раніцай у калідор са свайго пакоя». «Пад дядзі!» Гэтым разам чарга абурацца надышла пані Пракшыной. «Тэдзі можа застудзіцца ў такое надвор'е!» «Вось і змайстравала б яму каптанчык!» — развёў рукамі татухна і разгарнуў свежы нумар губернскіх ведамасцей. «Ты выдатна ведаеш, што я абдзеленая гэтымі ўменнямі і шыю надзвычай нязграбна!» — ніяк не хацела пагадзіцца з пастаўленнем Яўгенія Канстанціновна. «Выдатна пастава нарэшце навучыцца!» — вызірнуў за газеты Канстанцін Мікалаевіч і дабрадучна засмяяўся. «Што скажаш, Бэці?» «Сшыць каптанчык табе дапаможа хтосьці з дзевак», – злітавалася матухна. «А вось датычна выгулу трэ скласці па маім разуменні графік». «Не была б ты палкоўнічыхай», – падціснула вусны пані Канстанцыя. «Я ўжо даўно кажу, трэба з'язджаць адсюль кудысь у больш спрыяльныя месцы. Тут тлумна, цэлымі днямі сноў даюць натоўпу нейкіх прэйдзі светаў, ды і гэтага паскудніка няма куды выпусціць». «Ад чаго ж, маман? Мы жывём побач з цудоўным скверам», – нагадала ёй дачка. «Ды і водаправод тут маецца ў адрозненне ад вашых спрыяльных месцаў». Пані Канстанцыя вырашыла зрабіць выгляд, быццам не пачула гэтай заўвагі, і, будзённа намазваючы сабе маслам тост, прадоўжыла ўжо не першы раз агучаныя скаргі. «Мне цяжка ўздымацца туды-сюды па лесвіцы, узімку з вакон дзьме». «Канстанцыя Тэафільеўна», — зноўку адклікнуўся за газеты яе зяць, — «вы ж выдатна ведаеце, чаму мы не можам жыць у вашым маёнтку». Бабуля ўжо напоўніла была грудзі паветрам, з тым, каб з усёй годнасцю ўласцівай яе персоне даць Канстанціну Мікалаевічу найпадрабязнейшы адказ на яго неасцярожную заяву. Аднак у сталоўню убегла пакаёўка Агапка і паклала побач з панай Пракшыной чарговую каперту. «Гэта што яшчэ за цытулачкі?» – пацікавіўся татухна. «Гэта Каця», – неахвотна патлумачыла Яўгенія Канстанціновна і раскрыла новае пісямцо. «Нават не жадаю чуць ейнае імя ў нас за сталом», — не абмінула скарыстацца магчымасцю выбухнуць бабуля. «Мала таго, што яна пацягнула цябе на гэтую невартую тваёй увагі вечарыну, дзе, я ўпэўненая, нават ніводнага маладога чалавека твайго кола не знайшлося, дык яшчэ праз яе ты трапляеш у такую сітуацію абсурдэ! Ну, недзе ж, Жэнюшчы, патрэбна танчыць», — пацепнула плячыма Лізавета Яўгенаўна. «Сумняваюся», — пакруціў галавой Канстанцін Мікалаевіч, скептычна аглядаючы дачку. «Ды і прыгадай сябе, ў яе гады быць, не надта часта я магу прасіць цябе патанчыць. Ну, што там пішуць?» «Запрашаю да сняданку», – сцісла агучыла змесціва ліста панна Прыкшына.
Напэўна, балбатушка разведала, як пацярпелы ўжо недзе Франці з перабінтаванай рукой, выказала меркаванне Лізавета Яўгенаўна. А што? І слушна зрабіла, што адлупцавала яго, кіўнула пані Канстанцыя. Яшчэ мая бабка не тое, што веерам, на шабельны двубой магла выклікаць. Праўда, не мужчын, толькі гэткіх жадаў, аднак факт застаецца фактам. Вядома, вы падвучыце яе, усклікнул татухна, каб наступным разам мы Джыні з паліцэйскай часці забіралі. Годная панна мусіць ведаць, як за сябе пастаяць, каб вось такія тхары, як той нягеглік, нават не адважваліся падысці, зірнуць у ейны бок, каб баяліся. Калі шчыра, то да мяне і так ніхто асабліва не падыходзіць. Яўгенія Канстанціновна гаротна ўздыхнула, сама не чакаючы гэтага прызнання, што зляцела з яе вуснаў. Сям'я ў адно мігненне змоўкла, і нават Тэдзі пацягнуўся лапкай да гаспадыні, хаця рух гэты хутчэй быў выкліканы не спачуваннем, а жаданнем зноўку пацілкавацца. Вось у Каці ўсё зусім інакш, наважылася працягнуць дзявіца. З ёй лёгка займець размову, ды яна не можа не падабацца. Аб чым з ёй можна завесці размову? Пра стужкі і грабеньчыкі? Пра модныя ўборы? Пра што з ёй можа пагутарыць прыстойны мужчына, патлумач мне? Цяпер абурэнню бабулі не было ніякіх межаў. І чым яна ўжо так усім падабаецца? Круглым тварыкам і кірпатым носікам? У Кацькі тваёй няма ніякага эспрі, а паглядзі на сябе. Парода! Вы што маўчыце? Бабуля мае рацыю. Ажыўлена заківалі татухна і матухна, баючыся, каб іх дачка зноўку не паглыбілася ў маўклівыя роздумы, выкліканыя надзвычай патрабавальным стаўленнем да самой сябе. «Яшчэ б я не мела!» – безапеляцыйна заявіла пані Канстанцыя. «Хіба што!» – прамармытала панна Пракшына і нахілілася да Тэдзі, каб неяк заняць сябе ў гэтую няёмкую хвіліну. Але тут у сталоўню, задыхаўшыся, зноў бегла пакаёўка, па выглядзе якой можна было зразумець. У гэтую нетаропкую суботнюю раніцу здарылася такое, што цалкам выбівалася з парадку. «Тэлеграма!» Вылупіўшы вочы, абвясціла пакаёўка хапаючым за душу голасам і ўручыла Канстанціну Мікалаевічу невялікі падносік з прадаўгаватым аркушыкам. Пан Пракшын у здзіўленні разгарнуў пасланне, а затым, рэзка узняўшыся з-за стала, заявіў: «Я мушу неадкладна ехаць на вакзал». «Але, дарагі, што здарылася? Навошта такі паспех?» Хацела была спыніць яго жонка. «У маёнтку учынена забойства». «Пакуль я спыняюся, буду чакаць вашай зваротнай сувязі і заўтра абавязваюся прачытаць другі раздзел губернскага дэтэктыву. Пока-пока!»